Другая кніга цароў, раздзел 11. І сталася праз год у той час, калі цары звычайна выходзяць на вайну, што Давід выправіў Йоаба і паслугачоў сваіх, і з ім разам увесь Ізраіль. І яны разграмілі сыноў Амона і аблажылі Рабу. А Давід у той час застаўся ў Іерусаліме. І здарылася вечарам, што Давід падняўся з ложка свайго і праходжваўся на даху царскага дома. І ўбачыў ён з-за даху жанчыну, якая мылася, а яна была вельмі прыгожая. Дык цар паслаў выведаць, што гэта за жанчына. І паведамілі яму, што гэта Бетсеба, дачка Эліяма, жонка Урыі Хітэя. І Давід, паслаўшы вестуноў, узяў яе. Калі яна ўвайшла да яго, ён спаў з ёю, а яна, ачысціўшыся ад сваёй нячыстасці, вярнулася ў дом свой. І калі ж яна пачала, паслала яна паведаміць цару і сказала: «Я пачала». А Давід выправіў пасланца да Йоаба, кажучы: «Пашлі да мяне Урыю Хітэя». І паслаў Йоаб Урыю Хітэя да Давіда. І прыйшоў Урыя да Давіда. І Давід пытаўся пра становішча Йоаба і народа і пра падзеі вайны. І сказаў Давід Урыі: «Ідзі ў дом свой і памый свае ногі». І выйшаў Урыя з дома цара, і за ім панеслі стравы царскія. А Урыя спаў перад брамою дома царскага з іншымі паслугачамі гаспадара свайго і не пайшоў у дом свой. І паведамілі Давіду, кажучы: «Урыя не пайшоў у дом свой». І спытаў Давід у Урыі: «Ці ж ты не прыйшоў з дарогі? Чаму ж не заходзіш у дом свой?» І Урыя сказаў Давіду: «Каўчэг і Ізраіль і Юда жывуць у палатках. І гаспадар мой Йоаб і паслугачы гаспадара майго прабываюць у полі, а я маю пайсці ў дом свой, каб есці і піць і спаць з жонкай сваею. Дзеля збаўлення твайго і дзеля збаўлення душы тваёй гэтага я не зраблю». Дык сказаў Давід Урыі: «Застанься тут таксама і сёння, і заўтра я адпушчу цябе». Застаўся Урыя ў Іерусаліме на той дзень і на другі. І паклікаў яго Давід, каб ён еў перад ім і піў, і напаіў яго. Выйшаўшы вечарам, ён спаў на пасцілцы сваёй між паслугачоў гаспадара свайго і ў дом свой не пайшоў. Сталася раніцай, што напісаў Давід ліст да Йоаба і паслаў яго праз Урыю, у лісце напісаўшы: «Пастаўце Урыю ў першым страі, дзе будзе найцяжаршы бой, і адыдзіце ад яго, каб ён, паранены, загінуў». Дык калі Йоаб асадзіў горад, ён паставіў Урыю ў месцы, аб якім ведаў, што ваявалі там наймужнейшыя ваяры. І выйшлі з горада людзі і ваявалі супраць Йоаба, і былі забітыя ў народзе паслухачы Давідавы, і памёр таксама Урыя Хітэй. І паведаміў Йоаб праз вестуноў Давіду усе падзеі бою. І загадаў ён вестуну, кажучы: «Калі ты раскажаш цару пра ўсе падзеі бою і ўбачыш, што цар разгневаўся, і калі ён скажа табе: чаму вы так блізка пад горад падыходзілі, каб ваяваць? Ці вы не ведалі, што з муроў будуць кідаць у вас дзіды? Хто забіў Абімелеха, сына Єрабаала? Ці ж не жанчына, якая скінула на яго з мура камень млынавы, так што ён памёр у Тэбеце? Чаму вы падыходзілі пад мур? Тады ты скажы: таксама паслугач твой Урыя Хітэй загінуў». І пайшоў пасланец, і прыйшоў і расказаў Давіду ўсё, што яму загадаў Йоаб. Сказаў вестун Давіду: «Паколькі яны мелі перавагу над намі, ваяры іх выйшлі супраць нас на поле, але мы, здзейсніўшы напад, перамаглі іх і пераследавалі іх аж да брамы горада. І лучнікі пускалі ў паслугачоў тваіх стрэлы зверху з мура, і загінулі паслугачы цара, а таксама паслугач твой Урыя Хітэй загінуў». І сказаў Давід вестуну: «Скажы гэта Йоабу, не перажывай дзеля гэтага выпадку, бо розная бывае ваенная доля,
і меч дасягае раз таго, другі раз іншага. Будзь мужны ў вайне тваёй супраць горада, каб знішчыць яго, і ты падбадзёр яго. А жонка Урыі пачула, што загінуў муж яе, Урыя, і плакала дзеля яго. І па заканчэнні жалобы паслаў за ёй Давід і ўвёў яе ў дом свой, і стала яна жонкаю яго, і нарадзіла яму сына. І Господу не спадабалася тое, што зрабіў Давід.